Чаму не быў зрынуты помнік Леніну? Ленин и Сталин – символы нашего народа. Юра, ты идеалист. Что у вас какой-то совок? Группа активистов БНФ прорвала милицейский кордон. Все это вынима, это мертво. 90-е forever. 7 лістапада 90-го года у Менску і па ўсёй Беларусі адзначалі Дзень Вялікай Кастрычніцкай рэвалюцыі. У Менску па традыцыі, гэтым разам на плошчы Леніна, бо на Кастрычніцкай ішла рэканструкцыя, адбылася дэманстрацыя працоўных, адбыўся ваенны парад, ну а потым адбылося тое, чаго дзесяцігоддзямі ў Беларусі не было. На плошчу уступіў Беларускі народны фронт, некалькі тысяч чалавек, міліцыя падавала 5 тысяч, я думаю, што гэту лічбу можна смела памнажаць, ну мінімум на 3, і адбыўся антыкамуністычны мітынг. Выступіў Зенон Пазняк, назваўшы Леніна самай чорнай фігурай у гісторыі за апошнія стагоддзі. А далей група актывістаў БНФ прорвала міліцейскі кардон і усклала да помніка Леніна так званыя дары, ну, зробленыя з калючага дрота, там роба гулагаўская, раскідалі кветкі, якія перад гэтым паклалі члены ЦК КПБ і гэтак далей. Ведаеш, Юра, я вот у тыя дні не быў якраз у Менску, не удзельнічаў у гэты мітынг, быў у сваёй акрузе выбарчай, быў у Віцебску, і што цікава, вось мае прыхільнікі, ну не все яны былі актывістамі Народнага фронта, але прыхільнікі удзельнічалі выбарчай кампаніі, мне казалі, ну, Сергей, вот это вот ўжо занадта, вот на Леніна так, ну і такое, бо прапаганда, конечно, тады афіцыйна скарыстала вось гэтую падзею супраць БНФ напоўніцу. Мы пагаворым пра тое, якія наступствы меў гэты мітынг і што ён азначаў для нашай гісторыі, але вось цяпер пра кантэкст больш шырокі, пра міжнародны. А вось як такія акцыі ўспрымаліся у суседніх з Беларусі краінах і ўвогуле ва ўсходняй Европе? Ну, зразумела, што яны ўспрымаліся інакш. Не заўсёды это было так рэзка, так жорстка, але лінія была, в прынцыпе, паўсюль адна і тая ж. Была лінія камуністычная. Потым, як мы ведаем з гісторыі, гэтыя статуі Леніну прыбралі фактычна з усёй Европы, усходняй Европы, прыбралі з краінаў Балтыі, в Украіне іх прыбралі вось літаральна некалькі гадоў таму, ўжо як бы канчаткова падчас так званага ленінападу, падчас Майдану, пасля Майдану. У Беларусі гэта было не так. І ты вот сам гаворыш пра тое, што людзі, якія нават сімпатызавалі Народнаму фронту, як бы, ну, многія как-то плячыма паціскалі, навошта это было. Хаця, ведаеш, у мяне такая думка, што Пазняк в этом сэнсе, які быў ініцыятарам, зразумела, гэтага, ну, ён кіраваўся прынцыпам, які в свой час сфармуляваў іншы камуніст, таксама вельмі чорная постаць Мао Цзэдун. Не перагнеш, не выпряміш. І вот яго пасланне было, он, я думаю, выдатна разумеў, што ў людзей розныя погляды на гэты конт, але это вот такі моцны сімвалічны жэст. Это напамін пра тое, ну, што называецца, хто ёсць хуй, якім быў сапраўды насамрэч Ленін. І я думаю, што нават калі, умоўна кажучы, у першы момант рэакцыя была, ну, як ты сам апісаў, такая дваістая, але я думаю, што вот это запомнілася, і вось это, так бы мовіць, перагіб гэтага кія, ну, магчыма, ён і шмат на што паўплываў. Ну, словом, ва ўсходняй Европе, дзе-небудзь вот тут, дзе мы зараз сядзім у Празе, ці ў Будапешце, ці ў Варшаве, словы, што Ленін гэта чорная постаць, ні ў кога б не выклікалі ну, некага непрымання. Ну, акрамя ўжо вельмі такіх артадоксальных камуністаў, скажем так. Так, безумоўна, прычым тут это выклікала па двух прычынах. З аднаго боку, таму што гэта камунізм, таму што это абсалютна крыважэрная, людажэрная сістэма, а з другога боку гэта сімвал чужынскага панавання. І гэта было вельмі выразна і ва ўсходняй Европе, і, скажам, краінах Балтыі. У Беларусі, згадзіся, што такога адчування, што гэта была ўлада чужых, этого не было.
Ну, паколькі нас глядзяць, у тым ліку і маладыя, я хачу вярнуцца вот тады у 90-й год і ў 91-й, бо некаторыя падзеі 91 былі працягам 90-га вот гэтых падзеяў на плошчы і расказаць пра адну асобу, пра якую, на жаль, вельмі рэдка ўзгадваюць. Гэта ключавая асоба вот таго мітынгу Валерый Седоў. 90-е Forever. Валерый Седоў навуковец. У той момант ён працаваў у газеце «Навіны БНФ». Гэта менавіта ён вот зрабіў гэтае пудзіла з калючага дроту, з гулагаўскай робы, якое паклалі да помніка Леніну. На пачатку 91-го года ён быў арыштаваны вось якраз за гэты удзел у мітынгу, а тады быў проста, была хваля публікацый у афіцыйнай прэсе, была заява прэзідыума Верховнага Савета БССР, заява бюро ЦК КПБ пра тое, што вот БНФ распальвае варожасць антыкамуністычную і так далей, але тут вось падышла крымінальная адказнасць і узялі, арыштавалі Валерыя Седова. У нас ёсць запіс інтэрв'ю з Валерыем Седовым, ён памёр у 16-м годзе, але наша калега Александр Дынько паспела ў свой час з ім пагаварыць, і вось што ён расказвае. Вызывает меня, я не помню, Кондратьев, зам генерального прокурора республики был. Улыбка, присаживайтесь, сажусь. Ну, как семья, как дочка, сколько лет дочке. Ну, я ему все рассказываю. Он, знаешь, говорит, думаю, тебе надо быть семьей, ты больше нужен. Вот тебе ручка, лист бумаги, пиши на Поздняка, на БНФ. Хочешь в виде статьи, опубликуем во всех газетах. Сейчас пригласим белорусское телевидение, интервью дашь. Вот мне так помнится, что я ему плюнул в морду. Там, по-моему, какой-то чашка кофе с чаем стояла, и этот стол перевернул. Я закончил Суворовское училище. Ты что, кадета? Хочешь сделать стукачом? Влетают качки, руки за спину, наручники. Первый раз в жизни я тогда холод этого железа на своих руках почуял. Таким чынам, Валерыя Седова пасадзілі ў карцер, ён трымаў галадоўку. Ён трымаў галадоўку некалькі тыдняў. Вось відэазапіс, дзе ён прыгадывае пра адзін найбольш такі для яго драматычны эпізод галадоўкі. Я через это прошел, а в карцере тогда еще самая жестокая пытка была. И когда уже дней 25 голодовки, и вдруг они решают, что мне положено вставить пищу. И приносили такие две здоровые миски, банку компота или чая там, и вот она пахнет. Вот как сейчас я помню, как пес стою на четвереньках, нюхаю эту жирную, пахнущую пищу, и вот так языком вокруг миски лизнул, я не лизнул там, кричу, уберите это. Надзиратель окошко открывает, говорит, приказ. Ну, ось я памятаю, што фактычна некалькі месяцаў 91-го года у Пазняка, менавіта ў яго, палова часу, як я мог назіраць, заняло гэта вызваленне Седова з СІЗА. І з другого боку было ясна, што вся гэтая машына працавала не столькі супраць Седова, колькі супраць Пазняка, таму што пракуратура апытала 800 сведкаў. Гэта не мае словы, гэта словы тагачаснага пракурора, генеральнага пракурора Тарнаўскага, 800 сведкаў на датычнасць Пазняка да заклікаў пра мяцеж. Гэтых заклікаў яны не знайшлі, але запатрабавалі прыцягнуць Пазняка не да крымінальнай, а да адміністрацыйнай адказнасці. Верховны Савет адмовіўся гэта рабіць, проста не набралася галасоў уключыць гэта ў парадак дня. І літаральна перад самым путчам Валерый Седоў быў вызвалены. Фактычна гэта, можна лічыць, альбо апошні палітвязень савецкага часу, альбо першы палітвязень, можна сказаць, незалежнай Беларусі, калі мы будзем весці адлік ад дэкларацыі суверэнітэце. Але, Юра, вось яшчэ што хацеў бы сказаць. Вось глядзі, 90-й год, тады сабралася, хай нават 15 тысяч людзей. Потым праз год іх было таксама на плошчы шмат. Часам маладыя пытаюцца, а чаму не быў зрынуты помнік Леніну? Чаму вы тады не зрынулі помнік Леніну? У мяне ёсць адказ на гэтае пытанне, я яго здам, а твой адказ будзе які?
Ну, адказ вельмі просты, часткова ты ўжо пачаў на яго даваць, што нават для людзей, якія былі прыхільна, ставіліся прыхільна да беларускага народнага фронту, это здавалася нечым як бы неправільным, некарэктным. А тым больш людзі улады, людзі номенклатуры, для іх это было абсалютна непрымальна, ім это не падабалася, яны так не лічылі. Хаця варта сказаць, што тут такая была дваістая ў пэўным сэнсе сітуацыя, як она ў пэўным сэнсе часткова і зараз такой застаецца. Вот літаральна на гэтым тыдні было інтэрв'ю у Владзіміра Макея, уже праз колькі гадоў пасля таго, і ён сказаў: не, вот я думаю, што не трэба зрынаць помнікі, якія былі пастаўлены, хай яны стаяць, хай яны нават кепскім людзям, але вот это наша гісторыя. Я думаю, што тады шмат у каго, скажем, у людзей номенклатуры, было прыкладна такое ўяўленне, таму што, Сергей, трэба як бы все-таки усведамляць, што сказаць, што гэтыя людзі ці грамадства было апантанае ленінскімі ідэямі, то яно было за тое, каб рэзаць буржуяў, каб была дзяржаўная толькі ўласнасць, барані Бог, штосьці іншае, каб прэч Бога, прэч там царкву. Это ўжо все до таго часу, это все ўжо сыходзіла. І в этом сэнсе цікавая як бы сітуацыя, якая адбылася ў Беларусі і пасля 91-го года, і пасля прыходу да Лукашэнкі. Беларусь в этом сэнсе, зараз, цяперашняя Беларусь, яна як бы, калі браць па антуражы, самая савецкая з усіх былых савецкіх рэспублік. Лінія Сталіна, куды ўжо больш савецкая? Шмат што. Лінія Сталіна, зварот Лукашэнкі таварышы. Яго знакаміты выступ 2006 года даўно было. Не, Юра, 7 лістапада дзяржаўнае свята. З гэтым можна пачаць. 7 лістапада чаго нідзе няма. Я кажу, 2006 год, калі адкрывалі бібліятэку, важная падзея, і тады Лукашенко сказаў словы «Ленін і Сталін – сімвалы нашага народу». Я калі это пачуў, мне прыйшло ў галаву такое, зразумела, просто в галаву не магло прыйсці, ніводнаму лідару балтыйскіх краінаў, ніводнаму лідару Украіны, ніякаму, ні Кравчуку, былому сакратару ЦК, ні Кучму, былому савецкаму дырэктару, ніводнаму. Это не магло бы прыйсці ў галаву чальцам Палітбюро Аліеву, Назарбаеву, Карымову, лідарам рэжымаў значна больш рэпрэсіўных, дыктатарскіх, чым беларускі. Гэта не прыйшло б в галаву Пуціну. Он этого не гаварыў ніколі. Так прямо так сказаць, Ленін і Сталін – сімвалы нашага народу. Тым больш, што тычыцца Леніна, в прынцыпе, як бы он рускі быў, і як бы он мог так сказаць. Нікому, только Лукашенко. И у Беларуси, я кажу, это подкресливание этой советской повези, яно, до смешного, яно смешить тех, кто приезжает в Беларусь, смешить российцев, до речи. Что у вас какой-то совок? У нас такого нема. Але з іншага боку, ведаеш, это атрымліваецца, як по Аскару Альду, в тым сэнсе, што спосаб пераадолець спакусу – это ей паддацца. Паддаліся. І асабліва, напрыклад, для Беларусі бачна, як это памірае. Памірае внутры сябе. І тое же 7 лістапада. Все этого нема, это мёртво. Это памёрло. «90-е forever». Юра, ты ідэаліст. Я, магчыма, пессіміст, можа быць, ісціна недзе пасярод нас. Ведаеш чаму? Я не згодны з тым, што, умоўна кажучы, Ленін не сярод нас. Фактычна, паглядзі, нават зараз вылучаюцца ў так званыя дэпутаты так званага парламенту, быў праведзены аналіз, што сярод тых настаўнікаў, якія вылучаюцца, вялікая частка членаў камуністычнай партыі, а галоўнае, ужо некалькі гадоў міністрам адукацыі Беларусі з'яўляецца адзін з лідараў камуністаў. Ведаеш, я думаю, галоўнае, вельмі важна, конечно, эканоміка, вельмі важныя там міжнародныя адносіны, але будучыню трымае рукамі той, хто выхоўвае. Школа это і дасць гэтае пакаленне, выхаванае міністрам камуністаў. А каб завяршыць тэму, чаму
не быў знесены помнік Леніну, якраз такі вось мы тады дэпутаты апазіцыі БНФ лічылі, што гэты помнік Леніну, ну і помнікі Леніну ў іншых гарадах, помнік Леніну перад домам урада трэба просто прыбраць. Той колькасці людзей, якая там была, не тое, што і не хапала, каб гэты помнік зрушыць, але трэба была нейкая тэхніка. Вось, скажем, калі б сярод прыхільнікаў БНФ быў нейкі начальнік будаўніча-мантажнага ўправлення, падагнаў 3 краны і гэта знёс, вот гэта сапраўды можна было б зрабіць, і, скажем, мэр Менску Герасименко аддаў такі загад. Бо у сярэдзіне 92-го года человек, у которого, Сергей, в кишени лежал партбилет, годами лежал партбилет. Юра, летом 92-го года Василь Шаладонов, наместник старшыні Верховного Совета, былы наместник прокурора Гомельской области, человек, у якога десятигоддзямі партбилет лежал в кишені, аддаў загад знесці бюсты Маркса и Ленина каля будынка ЦК. В 80-м годзе я быў просто выпадкова на тым мерапрыемстве, калі іх адкрывалі, паздымаў там Машэрава, і мне потым наш выкладчык Бегун, які вёў фотадзела, за адзін толькі гэты рэпартаж паставіў выдатна. А вось потым гэтыя бюсты знеслі, і іх знеслі. Шаладонову потым, правда, хапіла ад камуністаў, але бюсты былі знесены. Ну што ж, як бачым, Беларусь не проста развітваецца з гэтым камуністычным мінулым, але будзем верыць, што рана ці позна яна развітаецца з гэтым мінулым, як і развітаецца з аўтарытарызмам. 90-е Forever.